Кошты на нафту, ціск на рубель і новыя выклікі для ўладаў. Як далёкі канфлікт на Блізкім Усходзе ўжо ўплывае на паўсядзённае жыццё ў Беларусі. Ці можна сёння сказаць, што будаўніцтва АЭС было эканамічна апраўданым рашэннем? Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, тут Ганна Соусь. Як канфлікт на Блізкім Усходзе адаб'ецца на беларусах, абмяркоўваем з прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету ў справах эканомікі Алісай Рыжычэнкай. Добрый дзень, Аліса. Добрый дзень. І эканамічным аглядальнікам Андрэем Махоўскім. Добрый дзень. Добрый дзень. Іран і Злучаныя Штаты дасягнулі замірэння на 2 тыдні. Трамп прыняў прапанову Ірана і прыпыніў бамбардзіроўкі. Тэхеран пагадзіўся адкрыць Армузскі праліў. Праз часовае замірэнне цэны на нафту на сусветным рынку ўпалі больш на як на 10%. Ці ўжо адчулі беларусы эканамічныя наступствы канфлікту на Блізкім Усходзе, ці гэта пакуль адкладзены эфект? Аліса, як вы мяркуеце? Так, беларусы ўжо адчуваюць наступства гэтага канфлікта, паперш за ўсё на коштах на паліва. Але насамрэч наступствы, якія могуць быць ад гэтага канфлікта, беларусы будуць адчуваць крыху пазней з невялічкім лага ў некалькі тыдняў ці месяц да 3 месяцаў. Таму што кошты на паліва яны паднімаюцца адразу, але тое, што даўжэй становіцца кошты на ўсе тавары, у якіх закладаецца ў сябе кошты на паліва, гэта будзе адчувальна крыху пазней для беларусаў. Андрэй, ваша ацэнка? Ну, глядзіце, так, беларусы адчулі, Аліса слушна абсолютно заважила, сказала, што кошты на паліва ўжо пайшлі ўверх. Тут, правда, гэта не такая прамая сувязь. Кошты на паліва ў Беларусі падвысіліся не таму, што нафта падаражэла. Кошты на паліва ў Беларусі падвысіліся таму, што Белнафтахім пачаў губляць свае экспартныя доходы ад экспарту свайго беларускага паліва ў краіны, ну, як бы так мовіць, дальняй дугі, у краіны Азіі і Афрыкі, таму што вось гэтыя аб'яднаныя арабскія эміраты, гэта быў такі важны хаб, праз які вось гэтае беларускае паліва ішло, ну, у Афрыку і Азію. Паколькі праліў быў перакрыты, Белнафтахім пачаў губляць гэтыя доходы, ну і каб кампенсаваць свае страты нейкія, ён падвысіў кошты на паліва для беларусаў. Ну гэта насамрэч там адбываецца звычайна, і гэта Белнафтахім робіць гэта, ну, кожным разам. Аліса, вы кажаце, што беларусы адчуюць цягам некалькіх тыдняў, магчыма, некалькіх месяцаў. А на якія прадукты, на якія паслугі найбольш могуць вырасці цэны? Ну так, перш за ўсё гэта, канешне, паліва, як я ўжо казала, гэта лагістыка, любыя тарыфы транспартныя, гэта ўсё можа падаўжэць. Таксама гаворка ідзе пра рост коштаў на харчовыя тавары, на садавіну, агародніну, тое, што возіцца. Усё, што возіцца, усё, што производзіцца з выкарыстаннем вялікай колькасці энергіі, энергазатратнай прамысловасць, гэта ўсё будзе имець наступства ад гэтага канфлікту. Таму кошты будуць даражэць практычна на ўсе імпартныя тавары і таксама на харчовыя тавары. Андрэй, а ці можа гэтая вайна, ну, якой бы ступені яна не знаходзілася, паўплываць на курс беларускага рубля і як хутка гэта можа адбыцца? Ну, глядзіце, не, насамрэч я не бачу, як бы, ну, ніякіх крыніцаў, праз якія яна магла б паўплываць на курс беларускага рубля. Ну, то бок, па-першае, яны, здаецца, дамовіліся, так? Вось, і тое, што было там месяц ці крыху больш за месяц, ну, гэта не такі вялікі тэрмін, каб, ну, які-небудзь уплыў быў. Значыць, ну, яна б магла тэарэтычна паўплываць на курс беларускага рубля праз тое, што будзе даражаць імпарт. Ну, таму што, як бы, калі гэтая вайна прадоўжыцца, калі яна будзе цягнуцца месяцы, там, ну, так, не месяц яшчэ, а месяцы, да, то, ну, то, як бы, тавары ў свеце пачнуць даражэць, ну, і відавочна яны пачнуць даражэць і для Беларусі, то бок імпартныя тавары у Беларусі, Беларусь будзе купляць даражэй. Гэта паўплывае на сальда гандлёвага балансу, ну, і, як бы, калі вы атрымліваеце меней валюты, то гэта
а выдаткуеце яе болей, то гэта ўплывае на курс вашай нацыянальнай валюты, асабліва калі гэта такая залежная ад знешніх абставінаў валюты, як беларускі рубель. Але я хочу сказаць, што у беларускага Нацбанку ёсць дастатковыя і даволі вялікія рэзервы. Там ёсць пытанне, канешне, па структуры гэтых рэзерваў, з чаго яны складаюцца, але ўсё роўна нават пры гэтых пытаннях да яе структуры яны ўсё ж такі досыць вялікія. Іх хопіць на тое, каб кампенсаваць, каб не дазволіць беларускаму рублю нейкага рэзкага падзення. Вось. Тут уплыў можа быць ускосны, калі пачне слабець расійскі рубель. Але зноў жа, калі вайна будзе працягвацца, то расійскі рубель хутчэй будзе умацоўвацца, бо Расія будзе атрымліваць больш валюты. Таму, шчыра кажучы, я пакуль не бачу ніякіх прычынаў, каб гэта неяк там дрэнна так адбілася ці рэзка адбілася на беларускім рублі. Но калі все ж крызіс на Блізкім Усходзе будзе працягвацца, Аліса, паводле вашай экспертызы, хто найперш пацерпіць у Беларусі? Звычайныя спажыўцы, улады, бізнес? Па-першае, за ўсё церпяць хатняя гаспадарка, калі растуць кошты, але тут таксама адзначыць неабходна і сярэдні і малы бізнес, таму што сёння існуе рэгуляванне коштаў у краіне, і таму калі сабекошт расце, але гэта няма магчымасці перакласці гэты сабекошт і рост гэтага сабекошта на спажыўцоў, таму гэта вялікія страты для бізнеса. І таму тут і спажыўцы пастрадаюць, пацерпяць, і бізнес. Што датычыцца уладаў, тут, канешне, цікавае пытанне. У іх шмат інструментаў, каб неяк спрыяць на то, каб гэтая сітуацыя была больш-менш стабільная ў краіне. Гэта і златавалютныя рэзервы, гэта і рэгуляванне цэн і гэтак далей. Таму улады тут найменш усяго пацерпяць. Андрэй, тое ж пытанне я для вас фармулюю трошкі інакш. А хто выйграе найбольш ад гэтага? Улады, бізнес, звычайныя спажыўцы ў Беларусі? Я згодзін абсалютна, што ў першую чаргу заўсёды церпяць беларусы. Гэта просто гэта такое абсалютнае правіла, таму што ўлады заўжды перакладаюць свае выдаткі нейкія на беларусаў. Вось зараз падае прыбыль у Белнафтахіма, кошты павышаюць на паліва для беларусаў. Вось, асаблівага выйгрышу для Беларусі, ні для беларускіх уладаў, ні для Беларусі, калі гэтая вайна зацягнецца, я не бачу, і яго насамрэч хутчэй за ўсё няма. Таму што Лукашенко ж нездарма так перажываў за тое, што не за тое, што Іран бомбяць, а за тое, што Іран бомбіць вось гэтыя краіны персійскай затокі, таму што праблема ў тым, што па-першае, гэта разбурае беларускі хаб у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Гэта вельмі важны для Беларусі хаб. Гэта просто каласальна важны хаб. Там 3,6 мільярды долараў быў экспорт у Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, і што цікава, львіная доля гэтага экспорту гэта былі нафтапрадукты. То бок мы прадавалі нафтапрадукты у Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Вось, то бок гэта першае. Другое, гэта, канешне, рост в прынцыпе сусветных коштаў на ўсё, таму што кошты на нафту ўплываюць на ўсё. Зараз расце нафта, а потым будуць даражэць усе іншыя тавары. Гэта значыць, што гэтыя тавары Беларусь будзе закупляць даражэй. Асабліва выйгрышу, я наогул тут не бачу ніякага. Хіба што там беларускія ўлады які-небудзь прыдумаюць схематоз, як яны гэта робяць, але ён ўсё роўна не кампенсуе стратаў. Я не магу зараз уявіць, які гэта можа быць схематоз. Аліса, ці атрымлівае Беларусь наўпроставы нейкія бонусы ад таго, што растуць нафтавыя даходы Расіі, нават калі цэны зараз і знізіліся, але яны ўсё роўна высокія? Ці гэта міф? Насамрэч тут складана казаць адназначна, таму што Беларусь не сядзіць на асабістай нафтавай трубе і не атрымлівае ад гэтага прямы бонус, але, напрыклад, мы можам згадаць ускосны бонус таго, калі гэты канфлікт будзе працягвацца доўга,
кошты на нафту будуць яшчэ вышэй, і тады будзе папаўненне дзяржаўнага бюджэта Расійскай Федэрацыі. І тады можна зрабіць высновы, што будзе паляпшацца і павышацца попыт на беларускія тавары прамысловасці беларускай, і тады Беларусь зможа нарошчваць крыху больш экспарту ў Расію. Гэта можа быць ускосная выгада, але толькі у тым выпадку, калі гэты канфлікт будзе дліцца доўгі час. Андрей, якая ваша ацэнка? Ну так, я абсолютно згоден з гэтым, што гэта вельмі ускосная выгада такая, і гэтая выгада будзе тут з'явіцца толькі калі гэты канфлікт будзе дліцца доўгі час. Я не ведаю, там да восені, даўжэй, таму што глядзіце, нават цяперашнія кошты на нафту яны пакуль што не кампенсуюць дэфіцыт расійскага бюджэту. То бок, каб бюджэт расійскі пачаў атрымоўваць звышдаходы, якія ён мог бы там накіраваць на падтрымку эканомікі, што магло пажывіць расійскі рынок, кошты, вось гэтыя доўгія высокія кошты на нафту павінны трымацца доўга. Вось, таму ускосны і толькі пры ўмове, калі гэта будзе працягвацца вельмі доўга. Так абсалютна згодзен з меркаваннем. Наколькі агулам Беларусь, беларуская эканоміка, беларускае грамадства ўключанае у сусветны крызіс, калі ён адбываецца, і ці здольнае, напрыклад, скарыстаць гэтыя этот крызіс, вонкавыя шокі сябе на карысць? Аліса, як вы мяркуеце? На мой погляд, Беларусь зараз пражывае гэты крызіс, а не выкарыстоўвае. Таму што, каб выкарыстоўваць нейкія вонкавыя крызісы падобныя на гэта, неабходна мець гнуткія рынкі, доступ да капіталу, адкрытыя экспартныя каналы. Усё гэта закрыта для Беларусі, як для краіны, ввиду таго, што ёсць санкцыі, і для беларусаў у тым ліку, калі мы гаворым пра простых беларусаў. І таму тут вельмі складана сказаць, як можна выкарыстаць у сённяшніх умовах для Беларусі гэты крызіс больш, каб яна перажыла гэтыя крызісы. Як змяняецца, як будзе змяняцца энергетычны сусветны рынок праз вайну на Блізкім Усходзе, і дзе ў ім месца Беларусі, Андрей, як вы мяркуеце? Так, глядзіце, будзем спадзявацца, што у нас ёсць перамір'е і яно прывядзе да міру, так? Вось. Калі гэтая вайна будзе зацягвацца, калі гэта будзе надоўга, то, ведаеце, то бок так, ёсць прагнозы, што кошты на нафту будуць расці до $200 за барэль, так? Яно як бы і так, яно, можа, яны будуць расці, але ёсць некая граніца, так, пасля якой людям становіцца невыгодна купляць гэтую нафту, да, там гэта было ў 2008 годзе, калі кошты на нафту сталі вышэйшыя за $140, і што атрымалася, што ў нас пачаўся эканамічны спад, сусветны эканамічны спад. То бок і тут гэта можа быць тое ж самае, калі кошты на нафту будуць занадта высокія. Я не кажу, што там павінна быць $140, я не ведаю, які гэта павінен быць кошт, але тут можа быць тое самае, калі яны будуць занадта высокія, то просто пачнецца спад мировой вытворчасці, і як бы попыт на гэтую нафту будзе зніжацца. І то бок гэтыя кошты пойдуць уніз, але мы будзем мець такі крызіс у сусветным маштабе. У меня яшчэ пытанне такое, пра Армурскую пратоку. Там водным шляхам праходзіць каля 20% нафты і газу, здабытых у свеце. Ці ёсць тут беларуская лагістыка, Аліса? Частка ёсць лагістыкі па калійным угнаенням, але невялікая. Тут больш пытанне таго, што калі адбываюцца такія крызісы ў такіх маштабах, даже калі гэты крызіс скончваецца, гэтыя геапалітычныя фактары і рызыкі, яны укладаюцца потым у кошты ўсёй лагістыкі, усе тарыфы, страхаванні і гэтак далей. І гэта павышае кошт наўпрост на ўсю лагістыку, якая будзе ісці праз гэты праліў, таму што будзе улічвацца ўжо гэты геапалітычны фактар, які ўзнік.
і калі знікне гэты канфлікт, усё роўна гэтыя кошты застануцца, таму што будзе рызыка, што канфлікт можа пачацца зноў. І таму тут больш пытанне таго, што вот змяняецца наогул правіла гульні, які датычацца лагістыкі і гэтага праліва, і ўсё, што датычыцца беларускага экспарта, які ідзе так ці інакш праз гэты праліў, будзе таксама датычыцца до нашага экспарту і павышаць себе кошт. Андрей, якая ваша ацэнка? Ну, глядзіце, я крышачку дазволю сабе не пагадзіцца, там праз вось, як я казаў, гэтыя эміраты, гэта быў вельмі важны хаб для экспорту беларускага паліва, для экспорту бензіна і дызеля. Яны прыходзілі туды, рабіліся там халяль, і ўжо ішлі, як я мяркую, гэта гіпотэза ўжо пра халяль, ішлі ўжо як арабскае паліва, якое можна было купляць без рызыкі папасці пад санкцыі. Вось, таму Лукашенко зараз так і хвалюецца, таму ён так і перажывае вось у гэты час, заўжды, калі яго пытаюцца, што будзе, ён кажа, будзе дрэнна. Будзе дрэнна, таму што 3,6 мільярды беларускі экспорт у Эміраты. Пры гэтым там не проста львіная доля, там больш за 80%, а можа і пад 90%, гэта менавіта паліва, гэта менавіта экспорт беларускага бензіна, дызелю, мазута. А ён і так пацярпеў з-за удараў па расійскім портам. Нічога добрага, карацей. А от зараз людзі, якія ў краінах і в развязу жывуць, кіроўцы асабліва, калі прыязджаюць праз запраўкі, так са страхам глядзяць на гэтыя кошты, якія істотна выраслі ў Беларусі, гэта не так адчуваецца. Але Астравецкая АЭС пабудаваная, і ці можа яна сапраўды стаць больш выгаднай для Беларусі на фоне скачкоў коштаў на нафту, на фоне гэтай глобальнай нестабільнасці? Аліса, як вы мяркуеце? На сённяшні дзень беларуская АЭС можа вырабляць каля 40% патрабленняў унутранага ў краіне электраэнергіі. Але тут шмат пытанняў да таго, чаму не працуюць рэактары ўсе разам, што адбываецца, чаму не выбудавана інфраструктура ад Астравецкай АЭС, каб гэтая электраэнергія дашла да спажыўца. І таму, канешне, з аднаго боку, калі ты маеш сваю АЭС і калі ў цябе ёсць магчымасць не паліць тонну газа ці нафты, каб вырабіць нейкую электраэнергію для нейкіх прамысловасцей, вытворчасцей, гэта добра. Але тут вялікае пытанне, ці працуе гэта АЭС, як яна працуе, і тым больш мы разумеем, што гэта такая не дапамога, гэта больш залежнасць ад Расіі, таму што менавіта Расія пабудавала гэту АЭС, менавіта Расія давала велізарны крэдыт на гэта, менавіта Расія абслугоўвае ўсё абсталяванне на АЭС і таксама пастаўляе паліва для АЭС. Таму тут больш залежнасць будзе ўжо не праз нафту і газ, але праз атамную энергетыку. Андрей, напэўна, тады нельга, калі пагадзіцца з Алісай, нельга сказаць, што будаўніцтва АЭС было эканамічна апраўданым рашэннем? Абсолютна не, канешне, таму што я б яшчэ толькі дадаў тое, што калі мы лічым кошт гэтай атамнай электрычнасці, у яе, яно як бы тэарэтычнае, яна дзешавейшая за іншую, так, але мы ж павінны ўлічваць яшчэ кошты крэдытаў, якія Беларусь узяла, якія Беларусь зараз павінна аддаваць. І былі добрыя падлікі, здаецца, Айсенс, пра тое, што зараз атамная электрычнасць каштуе даражэй, чым электрычнасць з звычайных беларускіх ТЭЦ. Менавіта таму, што трэба аддаваць гэтыя крэдыты. Вось. Я ўжо не кажу пра тое, што там гэтай электрычнасці ў нас занадта шмат, і яе няма куды дзяваць. І для гэтага, і каб яе было куды дзяваць, яны там прыдумляюць новыя праекты, яны ўкладваюць новыя грошы. І трэба, зноў жа, інфраструктуру будаваць, таксама каштуе грошы. Таму яно не выглядае. Яно з самага пачатку яна ж была арыентаваная на экспорт. І ідэя была ў тым, што мы будзем нашу электрычнасць у Літву прадаваць і багацець.
а яно не атрымалася, ну і все. А для Беларусі яна, ну, гэта зашмат, гэта такое на вырост. А у меня еще пытание, связанное, ну, выглядае, что со станом белорусской экономики. Во ўторак прапагандысты заявили про то, что вот, ну, трэба шукаць так званых схаваных дармаедаў. Людзей, якія працуюць, але, напэўна, мала зарабляюць і мала робяць. Пра што сведчыць гэтая заява? Ці гэта адзінкавая заява такая? Ці, ну, это просто жаданне ўладаў вмешвацца і все кантраляваць? Ці все ж это сведчыць пра стан эканомікі, пра недахоп працоўнай сілы, як вы, Аліса, мяркуеце? Так, конечно, гэта сведчыць пра стан эканомікі, і тут не толькі рэч ідзе пра недахоп працоўных рук, але таксама рэч ідзе пра напаўненне бюджэту дзяржаўнага. Таму што мы бачым бюджэт на гэты год, там павялічванне ў 18 разоў колькасці штрафаў, якія должны получыць дзяржструктуры ад беларусаў, там павялічванне тарыфаў у розных, і таму беларусы яны ўжо павялічвалі налогі, падаткі, розныя стаўкі, уводзілі розныя рэгуляванні, давалі штрафы, але насамрэч не хапае грошай у бюджэце. Таму неабходна прыдумваць нешта яшчэ, шукаць людзей, так званых дармаедаў, каб яны плацілі поўныя кошты па камунальных паслугах, потым яны павінны будуць заплаціць таксама нейкі штраф і гэтак далей. Тут насамрэч пытанне не толькі ў недахопу працоўных людзей у Беларусі, але і ў тым, што нужна папаўняць бюджэт. Андрэй, як вы мяркуеце, ці будзе працяг у гэтай заявы, я маю на ўвазе нейкім рэгуляваннем, нейкім заканадаўчым, і як шмат людзей могуць трапіць пад так званыя схаваныя дармаеды? Ведаеце, ну, даволі цяжка сказаць, можа быць усё што заўгодна, так, вы разумееце гэта. Ну так, тут як бы, ну, тут пытанне ў тым, што, ну, просто людзей не хапае, і яны спрабуюць знайсці гэтых людзей хоць дзе-небудзь. Вось, ну, як неяк вось там, ну, не задалося з пакістанцамі, 150 тысяч не прыехалі. Пенсіянераў, ну, усіх, хто хацеў пайсці працаваць, ужо пайшоў працаваць. Вось гэтых там, ну, такіх дармаедаў, якія сапраўды дармаеды, якія сапраўды не працуюць, ну, іх яны спрабавалі там загнаць на працу. Ну, гэта як у Савецкім Саюзе было, да, ведаеце, там да кожнага трэба участковага прадстаўляць, каб ён там з ім працаваў. Вось, ну, людзей, якія насамрэч працуюць, але лічацца ў дзяржавы дармаедамі, ну, яны як бы просто знаходзяць спосаб, каб ну, фармальна лічыцца не дармаедам, да, а працаваць там, дзе ён працаваў. Таму, ну, гэта такая, ну, такія адчайныя спробы знайсці працоўную сілу. Вось. Ну і да, і, канешне, папоўніць дзяржаўны бюджэт. Чаму ж не? Это заўсёды улады вельмі любяць зрабіць. Андрэй, Аліса, дзякуй вялікі за вашу экспертызу. Сёння ў нашым эфіры былі прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў справах эканомікі Аліса Рыжычэнка і эканамічны аглядальнік Андрэй Махоўскі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам за запрашэнне. На гэтым я, Ганна Соўсь, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.